10 палідзняволеных выйшлі на волю ў першы дзень пасля абвяшчэння амністыі, паводле інфармацыі праваабаронцаў. Не удивляйтесь, если через несколько дней на свободу выйдут очень тяжело больные. Дакладна вядома пра анкалагічнае захворванне толькі ў аднаго з вызваленых, старшыні партыі БНФ Рыгора Кастусёва. Кратамі на пачатак траўня былі самаменей 254 палітвязні, якія знаходзяцца ў асаблівай рызыцы. У дзень амністыі праваабаронцы прызналі палідзняволенымі яшчэ 8 чалавек. На гэты момант за кратамі знаходзіцца 1415 чалавек, прызнаных палітвязнямі. У рэальнасці грамадзян, якія зазналі рэпрэсіі з палітычных матываў, значно больше. Хотелось бы, конечно, затаить дыхание и просто дальше ждать, потому что вполне возможно, что это не последнее освобождение, что процесс будет. По крайней мере, очень сильно на это надеемся.